Раздзел 3. Гора, якое было Ганне такім вялікім, багата каго з куранёўцаў не вельмі засмуціла. Нямала хто падзею гэту зусім не палічыў за вартую нейкай увагі. Ёсць бедаваць пра што. Памерла малое, якое дзіва бы, рэдка ідуць яны на той свет. Якраз жа ў гэту пару найбольш і косіць ва ўсіх старая ведзьма людскі прыбытак. Калі хто і адгукнуўся на Ганніна гора, то амаль адны жанкі. Але яны жалкавалі не вельмі, ледь не кожная зазначыла са сталым жыццёвым спакоем. Не суджана, значыцца, на раду ўжо так напісана, доля ўжо такая. Вялікі павеліцель, клопат пра гаспадарку, які вымеў в адзін дзень курані, выгнаў усіх на сенажаць, сам па сабе не даваў бедаваць пра нечае гора, гнаў з душы, як непатрэбшчыну, ўсё пабочнае. З чужых гэтую вестку блізка да сэрца ўзялі толькі, можа, Васіль ды Хадоська. У абодвух Ганніна бяда адгукнулася незвычайна, складанай супярэчлівасцю пачуццяў. Няпроста было цяпер усё ў абодвух з Ганнаю. У шчырае Васілёва шкадаванне пра Ганніна няшчасце увесь час улазілі ўспаміны пра карчоўскія крыўды. Хадосьцы вестку пра Ганніна гора прынёс брат Іванка, і яны з бацькам касілі ўжо. Седзячы каля воза, чакаючы шчаўя, якое налівала матка ў місу, сказаў Іванка спакойна, без здзіўлення ці спачування, проста паведаміў, што ёсць такая навіна. Хадоська ад неспадзеўкі аж дыхаць не стала, стаілася. Не толькі таму, што навіна была такая, а больш таму, што яна кранула чулае, балючае ў душы. З нейкай ужо звычайнай пры такой гаворцы пільнасцю чакала, што зробяць, што скажуць бацька і матка. Матка адно ўздыхнула, з папрокам зірнула на Іванку. Чула, мабыць, ужо ад некага. Бацька ж строга буркнуў: «Еш!» Іванка і бацька хутка пасёрбалі шчаўе, забеленага малаком, моўчкі пашаргалі лапцямі да коз. Хадоська памагла матцы. З міскай, з лыжкамі схадзіла да лужынкі, пры кустах перамыла, выцерла ўсё. Накрыўшы памытае ручніком ад усякай балотнай нечысці, Хадоська ўзяла граблі. Ветрык хадзіў яшчэ ранішні, свежы, але чуўся ўжо і подых недалёкай гарачыні. Хоць і не моцна пякло шыю і рукі, трава вяла, і кусты, і стажкі наводдаль пачыналі брацца смугою, дрыжаць, сонца зіхцела па ўсёй шырыні балота, калі Хадоська ўзяла рупіцца побач з маткаю. Пераварочваць, варушыць яшчэ не падсохлае сена. Ад сонца гэтага, ад ранішняй дужасці ў руках, ад звыкласці клопату забылася. Сышла з душы прыкрасць, супярэчлівая няёмкасць, якую дала Іванова вестка. Не думала ні аб чым, варушыла толькі граблямі, поўнілася толькі ціхім клопатам працы, сонечнай цеплынёй, ранішняй свежасцю. Праўда, вочы як бы самі сабой беглі то туды, дзе кучарамі лазы былі все дні Ганна, карчы, то к дарозе, што паўз лес ішла к сялу. Яшчэ здалёк заўважыла калёсы, пазнала Ганну, Яўхіма, старую глушачыху. Калі наблізіліся, бачыла, Ганна прыпала амаль да калень, трымала малую на руках, як жывую. Вялікае гора было відно нават у тым, як яна курчылася над малой, нават зводдалек. Хадоська вострым позіркам бачыла ўсё разумела, але як бы нічога не адчувала. Хоць бы на міг паявілася спачуванне у яе зеленаватых, халодных, як ільдзінкі, вачах. Стаяла, не варухнуўшыся,
Прыціскаючы востры канец грабельна да грудзей, хвіліну другую не зводзіла вачэй, чула ў сабе непарушны спакой. Быў спакой, хоць там сядзела Ганна, хоць побач груганоў горбіўся той, хто даў ёй хадосцы столькі гора, хто, можна сказаць, скалечыў усё жыццё ёй. Хадоська глядзела спакойна, можа, упершыню за гэтыя гады так спакойна. Бог пакараў іх. Заступіўся за яе. Пакараў за ўсё. Прасачыла, як калёсы схаваліся ў лесе, і заварушыла звыкла граблямі. Рабіла ўсё так, бы і не было блізка гора. Бачанае, праўда, трохі яшчэ жыло ў памяці, але не вяло ў душу жалю. Не думалася. Чула толькі Бога. Поўнілася яго праўдаю, яго сілаю. Хутка і зусім забыла ўсё, чула адно ў руках цёплае грабільна. Бы не было нічога, акрамя грабеля, акрамя шаматкога сена, спрыту, дужасці ў руках. Зацятая, шчырая хадоська ў працы. Не стане, каб і пот сцерці з твару загарэлага ад чырвані, як бы распаленага спёкай. Толькі вочы, памутнелыя ад утомы, з белымі, выгарэлымі ад сонца вейкамі, прыжмурыць, калі пот наплыве. Нецярпліва махне рукою, праўда, каса часам развяжацца, закоўзаецца на плячах па спіне, тады прыпыніцца, хуценька прывяжа, накрые хусткай, ды зноў за граблі. Валасы, што бялюткімі кудзерамі выбіваюцца з-пад хусткі ля шыі, пацямнелі, мокрыя, аж вада цячэ з іх, цячэ вада па гарачай шыі, па твары з крапінкамі, канаплянкамі, салоніць губы, але хадоська ганяе і ганяе граблі. Калі-нікалі яшчэ похапкам вытра, а смяглыя пачарнелыя ў куточках губы, страшна сушыць смага. Як мара спамінаецца біклашка пад возам. Толькі хадоська не бяжыць да яе, трывае. Умее трываць хадоська. Харошая яна сабою стала, красуня канапляначка. Невялічкая, акуратная, як казаў Хоня, яна яшчэ пакруглела, здаецца, ўся налілася дужасцю. Дужая стала яе шыя, дужыя паўнаватыя рукі і прухкія ногі, поўныя грудзі напіналі высока палатняную кофтачку, і хадзіла і стаяла хадоська прама, заўсёды і ў паставе, і ў рухах яе чуліся прухкасць і дужасць, хараство не абы якой здаровай дзяўчыны ў самай пары спеласці. І яшчэ чулася ў хадосцы нязнаная калісьці годнасць, строгасць. Строгія былі вочы, строгія губы, што, здавалася, не маглі смяяцца. Харошая была хадоська, асабліва цяпер у заўзятасці працы, з пацямнелымі, як бы хмарнымі вачыма, з гарачымі губамі, з гарачым подыхам. У тым, як яна рабіла, бачылася, колькі ў ёй і дужасці, і маладога агню. Прыгожая яна была сярод куп сена і лазняку, сярод зіхотнай, залітай сонцам сенажаці. Толькі не было каму любавацца ёю. Все, нават Хоня, жылі сваім клопатам, рабілі. Адна маці раз-пораз паглядвала, але не так з любаваннем, як ужо са звыклым жалем за немаведама чаму няўдалы дзявочы лёс яе. Тут, на балоце, матчына жаласць часта была не толькі пра хадошчын лёс. Шкадавала маці, няхай бы перадыхнула трохі. Шкадавала, але не гаварыла хадосцы, ведала, што тая ўсё роўна не паслухаецца. Нарэшце, дзякуй Богу, уткнула граблі ў купіну, падалася да воза,
нагбом п'е з біклагі. Паставіла біклагу зноў у ямку пад возам, магла б сесці, пасядзець хоць трохі, дык не ж. Зразу шрупліва прастуе да грабель. Ідучы, касу перавязвае, выцірае твар. Увесь дзень да позняга вечара, да цемры шчыравала Хадоська. Зграбала сена, зносіла з Іванкам копы, з бацькам, з маткаю, з Іванкам складвала стог, нарабілася так, што ішла цёмным балотам к свайму агеньчыку, як не сваімі нагамі. Всё цела было як не сваё. Ледзь сагнула спіну, каб памыцца з лужы каля куста. Але яшчэ ўзялася памагаць матцы падаць вячэру, зноў памыла потым посуд, лыжкі. Павалілася спаць, не чуючы нічога. Думала, засне зараз жа. Санлівая дрымотнасць і праўда агарнула ў момант, ухапілася звыкла закалыхваць, але не закалыхала зразу, сон не ўзяў. Невядома адкуль у зморанай санлівасці паявілася, затрывожыла незразумелая, але чула яна нядобрая клопатнасць. Потым, як бы неспакойны вецер прайшоў, чамусьці заныла ў грудзях, стала чагосьці жалліва, чагосьці стала браць горнасць. Быў балотны след, чорная тарфяная вада, палезлі ў душу нядобрыя, раптам неяк асабліва ясныя пякучыя ўспаміны. Як стаяла над процьмай глінішчанскага возера, як кружылася галава, як аб'язджаў беражок, як ішла да знахаркі, як сядзела, чакала, як ішла ад яе, нібы нанава. Вярнулася чорная, халодная, страшная ноч. Нанава з большай неадступнай сілай вярнуліся, узялі адчай. Страх, боль, сорам, згадала. Нібы толькі учора выйшла з яе. Баковачку ў Юравіцкай бальніцы. У момант, як бы нанава вярнуліся тыя нямілыя сцены, той нямілы ложак, той брыдкі бальнічны пах, усё, з чым было тады нямілае, нясцерпнае жыццё. Нібы нанава вярнуўся шалёны вецер, гарачы снег той ночы, калі хацела кончыць усё. Беспрытульнасць таго неласкавага дня, калі ехала дадому. Нібы нанава пачула, як забрахалі раптам карчовы сабакі, калі сані паўзлі вуліцаю. Каб адагнаць злыя згадкі. Стала знарок думаць пра лепшае, пра Хоню. Што ж рабіць з ім? Злуецца ўжо на яе, і ці дзіва столькі ходзіць. Мо і праўда пайсці. Любіць жа. Што не думай, любіць. Каб не любіў, хіба б хадзіў столькі. І хлопец добры, на ўсё сяло адзін такі, бязбожнік адно. Не шануе Бога, але е то перамяніць можна. І матка яго хоча. Успомніла нядаўнюю сустрэчу. Сама пазвала яе Хадоську. Ляжала на ложку, споцемку углядалася. Хоць слова спачатку не сказала, Хадоська пачула. Спадабалася ёй. Хонева маці заплюшчыла вочы, памаўчала яшчэ, потым вінавата паварушыла губамі. Страшная, мабуть, я стала. Хадоську ўзяў жаль. Супакоіць захацелася. Не страшная. Совсем не страшная, от сказалі. Няшчасная толькі. А што няшчасная? Хіба вы вінаваты ў гэтым? Старой было відно, спадабаліся яе словы, а ад Хадоські не адступаў жаль. Шкада было Хоневу матку. Шкада Хоню.
Шкада малых, што спачатку дзівіліся на Хадоську, а потым разбегліся з хаты кудысьці. Яшчэ 2 разы заходзіла Хадоська да Хоневай маткі, сядзела на ўслончыку ля ложка. Няшчасная сама чула ў ёй як бы прыяцельку сабе. З ёй было Хадосцы ціха і спакойна. Адно нядобра было, даводзілася асцерагацца, каб не наплялі языкі, што да Хоні чапляецца. Хоня добры, сказала неяк матка яго. Не думай нічога вельмі. Добры. Хіба яна не знае, што добры? Але хіба ад таго лягчэй? Бяда ж не ў Хоню, бяда ў ёй. У ёй. Хадоську взяла горнасць. Захацелася плакаць. Яна стрывала, але ўсярэдзіне ныла, балела, з гэтым болем зноў успомніла Ганну на восе, падумала пра яе бяду і не толькі не пачула жалю, а і нават спакою, які быў удзень. Взяла нават вастрэй, як зазвычай, непрыхільнасць. От і ў іх бяда. Тут жа падумала, што нядобра помсціцца чужой бядзе, але памяць злосна напомніла, як першы раз твар у твар напаткала Яўхіма, калі вярнулася з Юравіч. Нібы зноў прайшла паўз яго. Нават калі зноў згадала Ганну нядаўняе і здавалася ціхае ўжо, як сышліся раптам беручы шчаўе за напамінкам пра Яўхіма, і гэта было непрыязна, і ці дзіва, і там на полі, хоць былі блізка з Ганнаю, слова не сказала. Бы сцяна між іх была. От і яна зазнала гора. От і ў яе. Тут Хадошчыны думкі нібы наскочылі на другую, большую, агромністую, увайшла, уламілася раптам не першы раз згадка пра сваё малое. Яе, Хадошчына малое. Яе, якога яна ніколі не бачыла і не ўбачыць. Яе, якому цяпер быў бы 3 год. Якое магло б абдымаць за шыю, туліцца да грудзей, зваць, яе, якому сама не дала жыць. Яе, якое запякло адчайнае, няўцешнае, якое сама загубіла. Мінулае ішло заўсёды побач. Яно то мацнела, то слабела, але не знікала. На ўсім, чым жыла цяпер, быў яго цень. Яно прыходзіла ноччу, ішло ўдзень, было ў думках, у настроі, ва ўчынках. У той дзень, калі збялелую, спакутаваную Хадоську бацька прывёз у бальніцу, бяда яе не асталася ў куранях. У чыстай баковачцы Юравіцкай бальніцы Хадосьцы не стала весялей, сорам, адчай пяклі, тачылі Хадоську ў ціхай бальнічнай баковачцы яшчэ горш. У першы ж дзень у бальніцы бызнарок узяліся нагадваць ёй тое, што так хацелася забыць. Ледзь унеслі Хадоську на насілках у доктарскі пакой, доктарка стала выпытваць, пра што і думаць было страшна. І доктарка была не адна, акрамя яе яшчэ 2 ў белым стаялі побач, хацелі ведаць, бачыць Хадошчыну ганьбу. Не расчапіла Хадоська губ, як увайшоў нейкі дзядзька ў белым, намерыўся, здалося, таксама слухаць, глядзець. Хадоська амаль непрытомная бы ажыла, заматала галавою, дзіка закрычала: «Не! Не!» Яна ўсё крычала. І рвалася ўстаць з насілак, і калі дзядзька пайшоў, і калі доктарка штосьці гаварыла супакойліва, крычала, пакуль зусім не аслабела ў моцных руках жанок у белым, страціла прытомнасць.
Нямілае, ненавіснае было з таго дня хадосьцы ўсё, і белыя дактары, і гаваркія назойлівыя жанкі-суседкі, і блізкі ельнічак за акном. Ёй чулася, што ўсе ведаюць пра яе, здавалася, і што і глядзяць не абы-як, а з патайнымі нядобрымі думкамі, як бы смеючыся з бяды яе, з яе сораму. Асабліва ненавідзела яна таго дужага, нахабнага дзядзьку ў белым, пра якога казалі галоўны ўрач, які ледь не кожны дзень абыходзіў усіх, пасміхваючыся, распытваў, аглядваў. Спачатку хацеў ён падысці да хадоські, але хадоська ледзь убачыла гэта. Яго здалося брыдкую усмешачку на сытым чырвоным твары, затрэслася, як вар'ятка, закрыла вочы рукамі, закрычала. З таго дня дзядзька не падыходзіў больш да яе, і калі быў ля суседак жанок, то трымаўся асцярожна, далікатна. Не радавалі ў тыя дні хадоську бацькі, што часта, вельмі ж часта прыязджалі з дамашнімі гасцінцамі. Хоць ні бацька, ні матка словам не прагаварыліся, чула хадоська, што яны ведаюць, якая бяда ў яе. Гарэла ад сораму, ад вінаватасці, ад крыўды. Маўчала непрыхільна, хвіліны дачакацца не магла, калі паедуць яны ад яе. Пасля сустрэч з бацькамі хадоську асабліва даймала трывога пра тое, што, мабыць, ужо багата хто ведае ў куранях пра яе грэх. Ведаюць, можа, усе хлопцы, дзяўчаты ведаюць, смяюцца. Яна часам так ясна ўяўляла, як гавораць, як смяюцца з яе, што, здавалася, чула галасы, бачыла ўсіх у вачавіткі. Хадоська камянела ад адчаю. Доўга-доўга шкадуючы, згадвала хадоська бездань азярца каля глінішчаў. Чаму тады збаялася, не кінулася, не кончыла ўсё адразу? Не адзін дзень, не адну ноч строіла думкі, як загубіць сябе. За акном гулі вятры, лютавалі сіберныя стужы, вылезь ноччу в віхурнае поле ці ў лес, і ўсё кончыцца ўраз. Можна сесці, скурчыцца, заснуць. Сны, кажуць, сніцца будуць толькі. Не страшна і не балюча, і зразу стане лёгка. Канец сёй пакуце зразу. Пад поўнач ціха выбралася ў калідор. Санітарка спала на састаўленых табурэтках, асцярожліва, на пальчыках абмінула яе, дзверы былі замкнёны, але тырчаў ключ, хапатліва крутнула ім і, нічога ўжо не цямячы, рынулася ў сенечкі. За імі ў ветраную цемень, сівер. Санітарка потым гаварыла, бразнулі дзверы, моцна пайшоў холад, хадоську здагналі за агародкаю, хвойніку, ў снезе, можна сказаць, у адной сародцы. На другі дзень прыехала маці. Адразу ж дачулася пра хадошчыну ноч. І ці дзіва, вся бальніца гула пра гэта. Чулая матчына сэрца ўміг зразумела, што задумала дачка. Глядзела на хадоську вачыма поўнымі болю і слёз, божкала, жахалася, благала. Рыбачко, хадосечко, што ж я то ты, галовачку, удумала? Бацьку, матку не шкадуючы, брацікаў, сястрычак. Ці ж мы не глядзелі цябе, як вока сваё? Не любілі, не шкадавалі хіба? Як жа ты удумала такое? Хадоська слухала, але нібы не разумела нічога. Не было ў ёй ні шкадавання аб сваім учынку, ні жалю да маткі. Да ўсяго яна чула, як нешта сціскае, ломіць яе, поўніць всю такім холадам, што вось-вось не ўтрываеш, закалоцішся бы ў трасутцы. Але яна заплюшчыла вочы, паказала матцы, што спіць. У нястрымнай ліхаманцы яна не бачыла, як сышоў дзень, як наступіў вечар, запалілі святло.
Увечары холад раптам прапаў. Цела яе стала гарэць, зрабілася так душна, што не было як дыхнуць. Праз нейкі гарачы туман бачыла яна доктара, якога паднялі сярод ночы, абыякава, бы з далёкай далі чула, як ён мацаў ёй лоб, ставіў градуснік, доўгую бясконцую вечнасць, у якой не было ні днёў, ні начэй, не было нічога зразумелага, кідалася яна ў нясцерпным агні, у нейкіх блытаных, жахлівых відовішчах. Стагнала, мармытала, крычала нешта. Дактары казалі потым, што была ўжо трохі не на тым свеце. Апрытомнела яна сонечнай, вясёлай раніцай. На марознай шыбе зіхцелі радасныя іскрачкі зоркі. Ачнулася з дзіўнай нечуванай лёгкасцю, бясхмарнасцю, ляжала, здавалася, самой лёгкая бытая пушынка, шапні вецер і паляціць. Яна той раз ляжала так нядоўга, бо непрыкметна ўзяў сон, такі ж лёгкі, як і ява. Наступнымі днямі тая ж лёгкасць была ў ёй. Не адыходзіла, ні аб чым не думала, нічым не турбавалася, як бы іншы свет стаў. І марознае святло праз шыбы, і белая баковачка, і дактары, і нават той галоўны з чырвоным тварам. Інакш спаткала яна і шчаслівых бацьку і маці, пачула нешта цёплае, святочнае, мілае. Бацька больш маўчаў, адно вачэй давольных не зводзіў, а маці гаварыла, аж захліпалася з радасці. Не пушчалі нас, няможна, маўляў, к ёй, доктар не вялеў, каторы галоўны, маўляў, а адзін раз я упрасіла самога, каторы галоўны, плачам умаліла, чтоб пусцілі, прыйшла. А ты спіш і не спіш, губкамі ўсё мыляеш, як бы піць хочаш. Губкі, відно, гарачыя, сухія, і так голову павернеш, і так бы ляжаць нядобра, нязручно. Як пабачыла я, горно мне стало так, аж глядзець не магу, слёзы так і бягуць. Хадосько, кажу ціхо так, і аж заходжуся. А ты як пачула, ці што векі задрыжалі, расплюшчыла трохі вочы. Глядзіш кудысь угору, а вочы не цямныя, змучаныя. Донечко, рыбачка моя, кажу, а ты як глухая. Бы не пазнаеш, бы я чужая, вачмі не павядзеш, не цямныя, як нежывыя. Мамко ж я твоя, кажу, мамка твоя, чуеш? А ты хоць бы знак які. Паглядзела трохі і саўсім заплюшчылася зноў. Губкамі замыліла, як бы ў роце перасохла, бы вады табе трэба, а там раптам як застогнеш, як загамоніш, часто-часто, не разабраць што. Маці зноў зайшлася горкімі слязамі, слова не магла больш вымавіць. Здалася хадосьцы нейкай кволай, няшчаснай, аж жаль узяў. Бацька не вытрываў, папракнуў. От завяла, па нябожчыку нібыто. Дачка паправілася, а яна... Маці ўраз перастала хліпаць, ражком хусткі выцерла вочы. Па нябожчыку, аж ці ж не была? Все адно, што нябожчык. Я ж, можа, і ўспамінаю і плачу, што рада, што дочачка ўсё адно, як з таго свету вярнулася. За хвотаю слухала хадоська дробныя, але цяпер здавалася такія цікавыя, мілыя дамашнія навіны. Пра сястрычак і брацікаў, пра матчыны клопаты ласавалася бацькоўскімі гасцінцамі. Але калі матка з бацькам паехалі, калі падумала, як яны едуць змерзлымі
Санямі, як выпаўзуць з поцемкаў насустрач ім куранёўскія стрэкі, калі ўбачыла нібы ў вачавіткі стрэхі, вуліцу, родны двор, у Хадосцы раптам з прыціхлай радасцю шчаслівай сустрэчы стаў ныць сум. Быў гэта сум не толькі па бацьках, іншае, нядобрае аднекуль улівалася ў яго, захмарвала нядаўнюю бесклапотнасць, нібы ажываў стары забыты боль. У той вечар смутнае гэтае прайшло, як далёкая хмара. Падступіла, прапаўзло трывожным ценем і прапала. Хадоська заснула без прыкрых думак. Але на другі дзень хмара зноў упаўзла ў яе адзіноту. Нядобрае, нежаданае, якое не хацелася і заўважаць, чаплялася за яе, брала ўсё мацней, ўсё назольней, нагадвала, малявала, прымушала разважаць, зноў вярталася з небыцця. Захарыха вяртаўся сцюдзёны страшны дзень, ажывалі, білі Яўхімавы словы. Згадкі паўзлі блытана шматкамі ў тумане, такім халодным, пранізлівым, што ў Хадоські ўсё ледзянела, брала прыкрае бяссілле. Спачатку ёй як бы не хацелася верыць згадкам, бы нядобраму сну, але ўспаміны наперакор ёй лезлі і лезлі, усё больш ярчэлі, шырэлі, усё больш хмарылі, трывожылі. Са скрухай праз засень неадольнай трывогі бачылася ёй зноў сонечная ядраная чырвань на шыбах, на сцяне, нерадасна холадна глядзела ў куточку верхняй чыстай шыбы абмерзлая калючая лапа хваіны, сумна маўкліва назірала Хадоська за жанкамі-суседкамі, слухала іх нецікавыя гамонкі, жанкі побач былі ўсё новыя, тыя, што ляжалі раней, паразыходзіліся па сваіх хатах, але перамена гэтая не супакойвала Хадоську, і да гэтых была ў яе асцярога. Цяпер Хадоська ўжо не шкадавала пра чорную процьму глінішчынскага азерца. Не строіла сабе думак, як уцячы, загубіць сябе. Ёй цяпер нават успамінаць пра тое, як яна ледь не замерзла, было страшна. Немаведама куды прапала нядаўняя рашучасць. Хадоська чула ў сабе дзіўную аслабеласць, кволасць. Ад гэтай кволасці, ад бездапаможнасці сваёй перад бядою, якая не адыходзіла і дзень і ноч сцерагла яе, Хадоську часта браў адчай. Накрыўшыся з галавой коўдраю, уткнуўшы твар у падушку, яна душылася ціхім, горкім плачам. Пякучымі слязамі аплаквала Хадоська бесклапотную радасць сваю і даверлівасць, сваю няўдалую маладосць, з якой яна нібы развітвалася назаўжды. У першыя дні, заўважыўшы, што яна плача, жанкі звалі яе, супакойвалі, але яна не адгукалася. Тады яе перасталі чапаць, не гаварылі пустых слоў, не назалялі, далікатна, разумна маўчалі. Выплакаўшыся ў волю, яна звычайна спакайнела сама і засынала пад коўдрай. У гэтыя дні апанавала Хадоську яшчэ мацней набожнасць. Чуючы сябе адзінокай у бядзе, трывожачыся перад невядомым, якое ўсё больш палохала думкамі пра курані, з нязнаным яшчэ палам, пацягнулася яна к Богу. Неба ёй было не проста неба. Жыццё не проста жыццё. Всюды быў Бог. Ва ўсім быў Бог. Пра што не думала, ва ўсім згадвала Бога, малілася яму. Адданасць Богу яе даходзіла трохі не да вар'яцтва.
Але як не малілася, як не аддавалася Божай літасці і справядлівасці, як не хацела верыць, што ўсясільны і справядлівы заступіцца аберажэ, трывога ад думак пра заўтрашні дзень свой не толькі не адыходзіла, а напаўзала ўсё важчэй, усё чарней. Чым бліжэй чулася сустрэча з куранямі, тым больш расла трывога. Знаёмыя змалку агароды, двары, узболаткі не вабілі, а гразіліся. Сустрэча з куранямі здавалася цяпер сустрэчай з бядою, з Еўхімам, з крыўднымі плёткамі, якія непаколі яе, можа, больш за ўсё. Яна нібы вачавіткі бачыла, як будуць глядзець на яе, калі яна паедзе Куранёўскай вуліцы. Ад адной думкі пра гэтыя позіркі ёй у бальнічнай баковачцы рабілася так нядобра, што яна заплюшчвала вочы. Не вяртацца б туды ніколі, не бачыць нікога. Матцы і бацьку не заўсёды выпадала наведаць дачку. І дарога няблізкая, і дома клопату не перадыхнуць, часта прасілі наведацца ў бальніцу, перадаць гасцінчыкаў суседзяў, што ехалі ў Юравічы. Хадоська рэдка ўставала з ложка для бацькоўскіх пасланцоў. З-за фіранкі потым бачыла, як яны ехалі дадому. Так бачыла крывога Грыбка, старую дамеціху з Міканорам, лесніка Міцю. Выйшла ў калідор толькі калі прыехала Пракопава Маня, таварышка. Маня як бы вельмі ўзрадавалася Хадосьце, але Хадоська стаяла чужаватая, насцярожаная, ураз прыкмеціла, што глядзіць Маня на яе не абы-як, не так, як некалі. Нібы здалёк чула Хадоська, што Маня гаварыла пра вячоркі, пра тое, хто да каго заляцаецца, хто з кім сп'яна пабіўся. Гаварыла і ўсё разглядала Хадоську круглымі, бляклымі, быцялячымі вачыма, каб потым, мусіць, расказаць на вячорках, як мае быць. Хадоська ж чакала адно, калі яна змоўкне, калі здагадаецца пайсці. Ні сама яна, ні яе навіны Хадоську не цікавілі. Але Маня і потым, калі гаварыць ужо не было чаго, стаяла, маўчала, лыпала цялячымі вачыма, пакуль Хадоська не падалася першая ў сваю баковачку. Пасля гэтай сустрэчы яшчэ цвярдзей думала Хадоська не вяртацца ў Курані, паехаць хоць куды, толькі б не сустракацца з бядой сваёй, з Еўхімам, са страхам. Не першы раз шкадавала, што сваякі ўсе ці ў Каранях, ці ў сёлах поблізу. Як не разважала, всё выходзіла сама лепш, пэўна, тут, у Юравічах застацца. Мястэчка вялікае, і куток пад страхою, і работы абахвата была. Яшчэ раней дазналася. У гэты вечар зноў гаманіла з местачковымі. Ляжала Хадоська цяпер у вялікім пакоі, побач было многа юравіцкіх, і хату, і працу, можна сказаць, знайшла. З нецярплівасцю, з дзелавітай заклапочанасцю выглядвала в акно бацькавы сані, узрадавалася, замітусілася, калі ўбачыла знаёмага рудога коніка. Але калі матка і бацька выйшлі ў калідор, адкрыць жаданае сваё не зразу наважылася. Ой, мамко, што я вам скажу? Знарок весела, былашчачыся, притулілася Хадоська да маткі, калі старыя сабраліся ўжо ехаць дадому. Што ж ты скажаш? Матка гладзіла па галаве, чакала. Скажы якую-небудзь дробязь. Толькі вы не абіжайцеся, а? Ужо без усмешачкі, папярэджваючы, папрасіла Хадоська. Добра? Чаго я то? Што ты ўдумала? Удумала. Толькі я добра разважыла ўсё, мамо. Не думайце, што я то ветер у галаве. Не будзеце, а? Дак ты скажы наперад. Ну, не буду. Хадоська раптам як бы забаялася зноў. Яна памаўчала.
Сабраўшы сілу, нягледзячы на матку, выціснула амаль з адчаем адным махам. «Мамо, я хачу тут астацца ў Юравічах». Хадоська хоць і не глядзела на маці, бачыла. Матка зірнула на яе, не разумеючы. «Чаго я то? Жыць тут, мамо, рабіць буду». Маці маўчала момант, зноў зірнула на дачку, потым на чалавека свайго, нібы сама не магла зразумець. «От удумала», прамовіла, як бы не верачы. «Удумала. Я даўно ўжо еду, мамо». «Удумала», не хацела слухаць матка. «Ето ж трэба дадумацца да такого. Мамо, все адно пора уже мне, не век жа пры вас. Цесна табе, пагано табе пры матцы ды бацьку было». «Не цесна і не пагано, мамо, а толькі не хочу я туды, мамо». Матка не адразу знайшла, што сказаць. Ледзь стрымалася, каб схаваць жаль аб дачцэ. Бацька пакруціў у руках пугаўё, прамовіў. «Матка нібыто праўду кажа». «А ці ж не праўду? За бацькам, за маткай калі, якому дзіцяці пагано было? Якое е то розум маючы, бацькі маткі цурацца будзе? Дык хіба ж, мамо, я цурацца хочу. А не хочаш, дык і добра». Матка не дала дачцэ дагаварыць. «За маткай, за бацькам заўсягды добра. Толькі каб хутчэй дадому прасіся. Скажы, і так заждаліся, збалеліся душою. Наездзіліся, даждацца не можам. Калі ўжо прывязем зусім? Брацікі, сястрычкі ждуць, не даждуцца. А это глупства всякае выкінь, не думай нічога попусту». І, паказваючы, што гаварыць больш няма чаго, маці прытуліла Хадошчыну галаву, пацалавала. Хутчэй адвярнулася, пайшла з бальніцы. Бацька пашаргаў мокрымі валёнкамі ўслед. На другі дзень санітарка сказала Хадосцы, што прыйшлі нейкія два хлопцы, просяць, каб выйшла. Хадоська, што ляжала на ложку, толькі нахмурыла вочы, недовольна падтуліла губкі. Хтосьці з жанок памог. «Перадайце, што хворая, што не можа выйсці». Жанчына ў халаце з мокрымі плямамі і з мокрымі чырвонымі рукамі мыла, мусіць, штосьці. Пастаяла, здзіўлена паглядзела на Хадоську, нібы чакала, што тая перадумае, неахвотна адчыніла дзверы. Тады пачулася гаворка з калідора. Хтосьці голасна, можа, знарок, каб чулі ў палаце, гразіўся, што калі яна не выйдзе, уломіцца проста ў пакой. Так і заявіце, наказаў голас весела, як бы са смехам. «От я-то кавалер», пахвалілі ў палаце, «прыйдзецца встаць. Бо і праўда ўломіцца, зух відно. А то, можа, я за яе пакажуся? А, пабаялася». Пад рогат жанок Хадоська хуценька перапляла, завязала косы, паправіла халат. Гэты баламут Хоня, і праўда, можа, ўламацца не адстане. Санітарка, выціраючы рукі весела, зухвалай прапусціла яе паўз сябе. «Ты што ж е то? Прызнаваць не хочаш?» зарагатаў Хоня, падаў Хадосцы холодную цвёрдую руку. За ім паціснуў руку з зухаватым выглядам Алёша губаты, пакпіў тон Хоню. «Задаецца? Куранёўскія лапці, думае. Ай, скажаце. А можа, не? Трэці раз, як прыеду, чаго ў Юравічы заходжу, ўсё хворая ды хворая. Не можа выйсці, не пазволена беспакоіць, як якая юравіцкая барыня. Я это ўжо і матку папытаў, што я то кажу, Хадоська ваша ўсё хворая. Дабіцца ніяк не можна да яе. А яна кажа, пагано, мабуть, дабіваўся. Хоня зарагатаў. «Дак я і рашыў папробаваць. Дабіцца добра». «І дабіўся», пахваліў Алёша. «А няўжо ж?» Хоня з захапленнем акінуў вачыма Хадошчыну постаць. «Дак ты ж, ей-бо, хоць
На выстаўку? Чым то вас тут кормяць, а? Булкамі, мабыць, аднымі. То-то ляжыш сабе, а не гадкі. Не ляціш вельмі дадому. Я і сам адсюль не рваўся б дадому. Алёша завершчаў носам. А я б не ўседзеў тут доўга. Харчы харчамі, а пахнеш неяк не па-людску. Хоня смешна прынюхаўся, лекамі нейкімі ці што. Ён раптам з вясёлай бесцырымоннасцю папракнуў. Доўга ж ты валяцца тут будзеш? Скора уже. Хваціць, скажы, а то просто выглядаць цябе надоело, ей-бо. Еду паўз хату твою, гляджу, можа, уже появілася. На вечоркі іду, можа, уже яна тут, думаю, няма і няма. Я там з нуды сохну, а яна тут вылежваецца. Хоня глядзеў з такім абурэннем, што хадошчыны губы задрыжалі ад смеху. Так для прыліку сказала недаверліва. Сохнеш. Яно і відно, а не сохну. От няхай Алёша скажа, калі я брашу. Прыйду на вячоркі, сяду. Ушчыкнуць нікога не хочацца. От, Алёша не дасць брахаць. Шчыкаў я каго-небудзь? Девок не, а про сороку не знаю. Гарантию на это не даю. Посяджу, подрамлю и додому. Цяпер чуть не кожны вечар Алёша рэжа на гармоніку, дык і скакаць, як, скажы ты, развучыўся. Ўсё адно, думаю, кеп хадоська була, кеп з канапляночкою полечку ці кадрыліцца на 18 колен. Гаварыў, рагатаў Хоня і загаварыў хадоську. Схамянулася толькі тады, калі з мястэчка вярнуўся галоўны доктар, яшчэ чырванейшы з марозу, стаў строга аглядваць Алёшу і Хоню. Але і калі ляжала зноў на ложку, доўга цешылася ўпотай смехам, перабіраючы ўсё, што казаў Хоня. Да самай ночы весела згадвала вячоркі, дзяўчат, куранёўскія паляны, хадзіла, гаманіла лёгка, жвава. А ў поўнач, бяссонная, стомленая, раптам зноў забілася плачам, такім горным, што ледзь магла ўтрымаць стогн. Ехала з бальніцы познім сакавіцкім днём. Сонца то прарывалася праз нізкія хмары, то прападала. Здавалася, што вось-вось пачне сцябаць дождж ці мокры снег, але ні дажджу, ні снегу не было, сцябаў адно халодны вецер. Стылі ногі і рукі, а са стрэх капала, і снег пад палазамі рыпеў мокра, паныла. Не хацелася ні аб чым думаць, нічога чуць. Бацька ў Юравічах заехаў да драўлянай крамкі, вынес нейкія 2 скрынкі, Нохім прасіў прывезці. Пакуль давезлі, пакуль пастаялі каля Нохімавага плота, добра звечарэла. Цераз грэблю, паўз чорную цагельню, цягліся ўжо мокрай цемры. Хадоська не бачыла, калі зажаўцелі наперадзе рэдкія агні, зачарнела купа хат. Не варухнулася, не зірнула нават. Бы не было доўгай ростані. Сярод вуліцы здрыганулася з неспадзеўкі, цішыню працяў злы брэх глушакоўскіх сабак. Кальнуў вочы агонь з іхняй хаты. У тую вясну ні разу не пабачылі хадоську ні на ігрышчах, ні на вячорках. Ніхто за ўсё лета не чуў яе галаска ў дзявочых гуртках. Як не прасілі, ні разу не прыйшла, не заспявала. І смяяліся, і спявалі хадошчыны таварышкі, без хадоські. Толькі і бачылі цяпер куранёўцы хадоську на сенажаці, на полі, загарэлую, ціхую, упартую працы з брацікамі і сястрычкамі сваімі, з бацькамі. Не змянілася яна нічым і ўвосень, і ў зіму. Жыла адзінока, як у лесе, заходзіў бы ў хату да яе Хоня, раз ці 2 міканор, але бачылі ўсе.
адступіліся скора. Не зладзілася з Хадоськай у хлопцаў. Хадоська, казалі, нібыта гаварыць не захацела. Маўчыць, усё быццам толькі і чакае, калі астанецца адна. Нецікава зусім з ёю. Праўда, другія жанкі казалі, што яна і не маўчыць пры хлопцах, што рада, каб хадзілі. Сама нібы запрашала, але каму з хлопцаў цікава быць з такою? Тут часта пачыналіся спрэчкі. Адны даказвалі, што бяда бядою, што Хадоська цяпер нават лепшая, паразумела, не тое, што якая другая дурніца ці сама яна раней. Другія судзілі, сама вінавата. Дык няхай і бядуе сама, і на хлопцаў не спадзяецца вельмі. Сярод гаворак пра Хадоську былі такія, што і Хоня, і Міканор Хадосьцы пустое, што пра гэта асабліва горача даводзіла Сарока. Хадоська, як і раней, любіць, чакае, не дачакаецца аднаго Яўхіма. Сарока клялася, што хто, а яна ведае гэта як сама сябе. Што ад таго, што так любіць Яўхіма, Хадоська і глядзець на Ганну не хоча, хоць яшчэ нядаўна ж зусім таварышавала. Гаварылі пра Хадоську багата, самае рознае. Ніхто толкам не ведаў, што там у душы такой затоенай, такой непадобнай на тую, якой прывыклі бачыць раней дзяўчыны. Былі сярод жаночых здагадак і блізкія да праўды, былі і далёкія, але, мусіць, ніхто так далёка не быў ад ісціны, як здагадлівая Сарока. У тым, што збераглося ў Хадошчыным сэрцы пасля бальніцы, што хвалявала яе, Яўхім ужо амаль нічога не значыў. Не было ў Хадоські не толькі якога-небудзь хоць бы хворага кахання, не было нібы і нянавісці. Всё, што было да Яўхіма, неяк скамянела ў ёй. Як на камені, нішто не жыло. Яна сама здзівілася, як здалося ёй, спакойна, абыякава убачыла раптам яго на вуліцы, прайшла міма, так быццам і не ведала ніколі. Згарэла. Скамянела і яе дружба з Ганнаю. Ганна была цяпер для яе тым жа, што і Яўхім. Нават калі да Хадоські ў жаночых гамонках сталі даходзіць чуткі, што Ганне не соладка з карчамі, а цвярдзелая непрыхільнасць да былой таварышкі не памякчэла. І злараднасці не зазнала Хадоська спачатку. Тое лета Хадоська як бы нанава пачула спеў жаваранка. Цёплым, салодкім болем адгукнулася ў ёй даўняя, такая звычайная калісьці песня. Як бы нанава ўбачыла Хадоська павітуху на белай зямлі, пачула шорхат спелага жыта, жывую цеплыню сцяблоў, што клала на перавясла. Ціхая, але хорошая радасць поўніла яе, калі змораная запаленымі сонцам рукамі, паколатымі нагамі ляжала пад бабкаю, слухала, як звініць, спявае гарачая зямля. Свет быў поўны гукаў, поўны свайго нябачнага раней жыцця. Ён жыў увесь час, дзівосна багаты і розны, з няўціхнай песняй. Празрыстай, звонкай, ранкам, гарачай, прытомленай днём, ціхай, думнай увечары. Слухаючы, жывучы ў ім, Хадоська нібы пераставала бачыць усё збоку. Нібы злівалася з ім, станавілася роднай часцінкай усяго. Станавілася, нібы чулася самой то сінім небам, то белым воблакам, лёгкая бы пушынка з таполі плыла ў высознай высі, не бачачы, не знаючы зямлі. То нібы сама рабілася коласам, што зморана шархацеў над сухою зямлёю, то травою, што поўніла росным халадком лясныя прыцемкі, салодкай млявасцю сонечныя паляны.
Такія хвіліны ёй было так хораша, што хацелася плакаць, што сама сабой прасілася з грудзей малітва. Хвала Богу. Вельмі часта ў такія хвіліны, праўда, браўся аднекуль незразумелы, тупы боль, ныў, шчымеў з нейкай гаркатою, але ён не мог адолець замілаванасць, рабіў яе адно вастрэйшай, чутнейшай. З поля, з лесу Хадоська вярталася тады не адна з кветкамі, якія потым стаялі ў гладышцы на акне. Яны і ў хаце пахлі полем, лесам, поўнілі хату хараством узлескаў і вольнага прастору, але ў іх паху скора чула Хадоська смутак смерці. Хоць даглядала іх, мяняла ваду, кветкі гінулі. Ёй шкада было іх. Былі яны, Хадосьцы, як жывыя, са сваёй радасцю і воляй, таксама Божыя стварэнні. Ад гэтага як не любіла яна кветкі і рвала потым іх ці ў поле, ці на ўзлесках, і мала, і рэдка. Цешылася дома сваімі хатнімі, якіх было поўна ў гліняных гаршчочках на вокнах і ў агародчыку перад хатай. Цешыцца было чым. Летам агародчык буяў сімі барвамі красы. Калі вярталася дадому, яны як бы віталі па-сяброўску, рэзка, мята, вяргіні, мальвы, яны і былі ёй як сяброўкі, мілыя, шчырыя, надзейныя. З таго летняга дня, калі Хадоська нанава пачула спеў жаваранка, свет для яе як бы перамяніўся. У свеце было харошае, было чым цешыцца, чаму радавацца, не было ўжо нядаўняй беспрасветнасці. Хадоська не чула сябе ўжо такой адзінокай. Але ў вялікай перамене, што адбылася ў свеце навокал, менш за ўсё змяніліся для Хадоські Божыя стварэнні, якія спрадвеку завуцца людзьмі. Можна сказаць, што цяпер для Хадоські яны, не лічачы бацькі, маткі, брацікаў, сястрычак, больш-менш як калі відныя і чутныя. Знайшоўшы сабе ў свеце вялікую ўцеху, Хадоська не думала ўжо з такім страхам, што пра яе гавораць, як глядзяць на яе. Яна ўжо як бы менш залежала ад іх, і ёй было лягчэй. Мінулі лета, восень, зіма, пайшло другое лета, а Хадоську не пахіліла да людзей. Як і раней не чула сябе Хадоська сярод людзей так добра, як сярод дрэваў ці жыта. Як і раней, трапіўшы ў грамаду, яна нязменна маўчала, старалася адно адасобіцца. Адыходзіла так, быццам вырывалася з няволі. І сустракаючыся з кім у полі, на дарозе, даўшы звыклы добры дзень, Хадоська мінала хутчэй, бы баялася, каб не сталі, не прывязаліся. Не ўцякала яна цяпер, заўважылі, можа, толькі ад аднаго Хоні. Хоць і да яго хілілася не вельмі. А так, можна сказаць, між людзей была Хадоська, або ў царкве, у якой слухала і малілася, як мала хто шчыра, або на дарозе да царквы. Яшчэ заўважылі ў каранях, што пры такой непрыхільнасці да дарослых Хадоська аж дзіва гарнулася да дзяцей. Ахвотна бавілася яна з суседскімі, што вечна таўкліся каля яе, а сваіх малых брацікаў і сястрыц дык глядзела заўсёды, мілавала бы матка. І карміла, і паіла, і мыла, і не адзін дзень для прыліку, а ўсе гады, і з якою ахвотаю, з якою любасцю. Ігнаціха, Хадошчына матка, нахваліцца ёю не магла. А яшчэ злыя языкі казалі, што за ўсе гэтыя гады не было такога, каб Хадоська падышла к якой маладзіцы, у которой грудное на руках. Казалі, бачыць не магла, чарнела тварам, уцякала падалей адразу. Усяго ўсякага, калі было дагаворкі,
казалі пра Хадоську. І было ў тых гаворках іншы раз і такое, што ў яе не ўсе дома, што яна трохі не інакш кручаная. І невядома яшчэ, чым яно ўсё кончыцца. Хадоська ўночы багата думала пра Ганну, пра бяду яе. Ні ў думках, ні ў сэрцы не было ладу. То як бы спакайнела, не яе бяда чужая, то гарэла злой радасцю, ёсць на свеце, праўда, прыйшла кара, то раптам чулая, кволая спачувала, бяда такая. Жаль кволіў, калі думала, як Ганна недзе б'ецца над дамавінай, над белай горкай магілы. Ужо, здавалася, гатова была з даўняй, нібы жывой яшчэ таварыскасцю дараваць усё, але амаль кожны раз думкі цямніў Яўхімаў цень. І ў чулы жаль яе ліўся горкі струмень, вёў душу супярэчлівасць, незмірымасць. Незмірымасць большала, камянела, калі ўспамінала сваё бедаванне, сваё малое, якое нібы зноў траціла. У такой супярэчлівасці і ўбачыла Хадоська Ганну, якую везлі назад Чарнушка і мачыха той жа дарогай паўз лес. Хадоська была блізка ад дарогі, і Ганна добра відна была. Сядзела на калёсах, пастарэчы згорбленая, ашчаперыўшы рукамі калені. Рукі былі сашчэпленыя так, што здалося, не разарве ніхто навек. І сама сядзела так, бы не выраўняцца век. Яшчэ заўважыла Хадоська, вочы былі згаслыя, як сляпыя. У той момант Хадоська не думала нічога, толькі глядзела, чулая і збянтэжаная. Яна нібы нанава бачыла Ганну. Чарнушка раптам з калёс пакланіўся ёй. Неспадзеўкі твар яго скрывіўся болесна, ён правёў рукавом па вачах, адвярнуўся, і яго паклоны, слёзы яшчэ далі Хадосцы збянтэжанасць. Збянтэжанасць і вінаватасць жылі ўвесь той дзень. Ці грабла сена, ці зносіла яго ў копы, чула сябе вінаватай перад Ганнай, перад светам, асабліва ж перад Богом, які ведала, бачыў усё, што яна думала. Праўда, вінаватасць і цяпер жыла не адна, час ад часу і цяпер лезла, блытала ўсё бязладдзе пачуццяў і думак. Увечары толькі сцямнела, да воза, дзе яна вячэрала з бацькам, прыплёўся Міканор. Прыходзіў ён не першы раз, надзелы былі блізка, але Хадоська глядзела на яго рэдка і строга. Часам чула на сабе яго важкія позіркі, сціскалася і тулілася, хмурачы бровы, чакала, што будзе далей. Далей не было нічога. Міканор нібы таіў штосьці, уставаў, цягнуўся к свайму табару. От і ў гэты вечар курыў, гаманіў з бацькам пра надвор'е, пра сена, лагодна, цярпліва спрачаўся за калгасы. Калгасы, пабачыце, дакажуць сваё. Гаманіў, а Хадоська час ад часу чула ў поцемку. Зноў глядзіць на яе. Спрэчку не скончылі, і ў гэты вечар бацька ўпарты, гатовы ўскіпець, схамянуўся, што коні не пояны, ахвотна знік у поцемку. Хадоська насцярожылася. «Чаго я то ты хоню мучыш?» Прамовіў Міканор не адразу і нелёгка, нібы заступіўся. «Ходзіць столькі, і такі хлопец, а ты мучыш. Няхай не мучыцца, я не прашу. Дык любоў жа не ад таго, просяць ці не просяць. Яна сама, як зараза якая». За ўсім гэтым Хадоська чула нешта важкае, стоянае, як і яго позіркі. «Ці ты не любіш яго?» Яна прамаўчала. Знарок стала корпацца ў возе, быццам ладавала пасцель. Ён стаў побач, узяў яе за руку. «Цімо, я табе падабаюся». Ён спрабаваў так жартаваць.
Але Хадоська чула, што гэта не смешкі, і ёй было пагана. Яшчэ чула яна, які ён дробны, без сілы перад ёю Міканор, якога так не любіў і пабойваўся яе бацька. Ён, праўда, не аддаваў руку, калі яна хацела ўзяць. Знарок, з мужчынскага гонару сціснуў дужэй, абняў дужаю рукой, і ўсё ж Хадоська чула сябе мацнейшаю, варухнула непрыхільна плячыма, і ён нехаця выпусціў, адышоў, закурыў папяросу. Не падабаюся, значыць. Яна не адказала. Тут пачулася бесклапотнае пасвістванне, хтосьці ішоў да іх. Яшчэ да таго, як той падышоў, абое ведалі ўжо Хоня. Хоня бліжэй перастаў свістаць, паздароўкаўся ціха, стрымана. Толькі калі Міканор адказаў, зарагатаў: «А я думаў, бацько!» Ён жартаваў, рагатаў, як бы заўважаць не хацеў, што Міканор сёння асабліва ж маўклівы. І тое, што Міканор хутка развітаўся, падаўся ў цемру, таксама зразумеў па-свойму. Стаў дурэць, хапаць за рукі, абдымаць. Як хапаўся, абдымаў кожны раз, ледзь выпадала астацца ўдваіх і ў поцемку. Яна вырывала рукі, выкручвалася, а ён, быццам так і трэба было, хапаўся зноў, туліў, смяяўся. «Да калі жаніцца будзем?» спытаў, можа, ужо ў 20-ы раз. Яна прамаўчала, але ён хоць бы трохі пакрыўдзіўся ці спахмурнеў. Вясёла, бесклапотна, не першы раз пастрашыў: «Не маладая ж уже! Састарыся! Не возьме ніхто!» Няхай не бярэ. Яна бы і не думала смяяцца. Звякуеш адна? І звякую. Страх які. «Дурная!» — сказаў ён цвёрда. Все-таки намогся, абняў яе, прытуліў. Яна паспрабавала вырвацца, але ён лагодна, весела ўтрымаў. Дужаючыся з ёю, з добраю насмешкай пацікаюся: «Лепшага хочаш даждацца?» Лагодна ж цвёрда заявіў: «Лепей за мяне не знайдзеш. Унё, лепшы на ўвесь свет. Лепшы». Ён сказаў так, нібы здзіўляўся, што ў гэтым можна яшчэ сумнявацца. «Лепей не знайдзеш. Няма на ўсім свеце, ей-бо. Ніхто так любіць не будзе. Всім вы так кажаце. Я нікому. Табе толькі. Знаеш жа». Яна перастала ўжо рвацца, калі ў цемры пачулася нядобрае Постаць была так блізка, што Хоня адразу сам выпусціў Хадоську, якая ўхапілася папраўляць касу. Хадоська з сорамам чакала. Бацька бачыў і чуў усё. Момант маўчалі ўтраіх. Хоня першы выступіў. Не павінаваціўся, а так, што не было чуваць і знаку разгубленасці. Раптам сказаў задзірыста: «А далі б вы Хадоську, дзядзько!» Бацька, абураны тым, што пабачыў, і не першы раз тым, як трымаецца з ім гэты нахаба, не зразу знайшоўся, што адказаць. «Уже ж гаварылі нібыто. Дак я, дзядзько, ўсё адно як забыў тое. Дык шчэ раз скажу, даў волю свайму гневу Ігнат. Не будзе маёй бацькоўскай згоды і не надзейся. Упарты ж вы, дзядзько!» Хоня бы пашкадаваў Хадошчынага бацьку. Сказаў, як старэйшы, разумнейшы: «Ну, які ты жаніх!» — аж закіпеў бацька. «Які ты жаніх! Ты не бачыш?» Хадошцы не спадабалася гэта. Самой захацелася запярэчыць, нашто казаць так. Хоня, калі б толькі ў гэтым клопат, жаніх непаганы, не тое, што не горшы, а лепшы за другіх. Ну, нашто казаць неправду? І наогул, які б ні быў ён Хоня, не трэба казаць такое, не трэба крыўдзіць за нішто чалавека. «Дзядзько,
Жаніх я цяперашнім часам. У хоневым голасе ўсцешылася Гадоська, не было і знаку крыўды. Першы на ўсе курані. У яго ціхай гаворцы чуліся такія годнасць і ўпэўненасць, што Хадоську ўзяў нават гонар за яго. Цяпер для такіх, як я, всё і робіцца. Яна ж з голаду апухне ў цябе. Кінуўся злосна бацька, і Хадосцы зноў захацелася заступіцца за Хоню. Хоня, не гультай, і не трэба папракаць за беднасць. Дядько, скора будзе калгас. Я там буду першы багацей, пабачыце. Тут Хадосцы здалося, што Хоня як бы аддзяліў сябе ад яе. Думкаю пашкадавала, папракнула, не трэба было пра той калгас. Але каб і хацела спыніць яго, мабыць, не змагла б. Хоня таксама, хоць і здаваўся спакайнейшы за бацьку, запаліўся ўжо спрэчкаю. Не саступіць так сабе. І праўда, упартасць, непахіснасць чуліся, калі сказаў: «Пабачыце, дядько». Ён, як бы ўжо не цураючыся і прымірэння, дадаў разважліва: «А малыя уже ж падрастаюць. Сестра дак невеста, можна сказаць. Не аддам». Коротка, як канчатковая, адрэзаў бацька. Хоня момант маўчаў. Упарта ж непахісна заявіў: «Аддасце». Бацька ад такога нахабства шалеў: «Не аддам». Хоня, здалося, усміхнуўся: «Аддасце». Хадоська, слухаючы гэта, аж перастала дыхаць. Ужо не спачувала, а дзівілася Хоню, яго смеласці з бацькам, яго ўпэўненасці, што ўсё будзе так, як ён хоча і думае. Хадоську не абурала гэта, ёй нават прыемна было тады слухаць гэта. Потым ужо яна падумала, што Хоня дарэмна не саступіў, толькі раззлаваў бацьку. Доўга пасля таго, як Хоня развітаўся, сышоў у цемру, бацька кіпеў, бурчаў: «Жаніх, жаніх, аддасце». Ён так лаяў Хоню, што Хадосьцы аж было шкада Хоні, аж хацелася не раз заступіцца за яго. Але яна не казала нічога, не хацела гаварыць попусту. У яе былі свае думкі пра Хоню і свая воля. І ў гэту ноч не спалася ніяк, не было адбою ад назол камароў, ад думак. У думкі пра Хоню, пра Міканора, пра тое, што доля ўжо яе звекаваць адной, раз і другі лезлі згадкі пра Ганну, пра Чарнушкаў паклон. Убачыла зноў Захарыху, бальніцу, Яўхіма. Зноў запяклі думкі пра сваё малое, пра бяду, якой ужо не паправіць ніколі. З болем пайшла зноў непрыхільнасць не столькі да Яўхіма, а і да Ганны. У цвярозлівым одуме хацела стрымаць сябе, помніла: радавацца чужой бядзе грэх. Вінавата захрысцілася: «Божачко, злая я, злая!» Каялася з адчаем яна. «Што мне рабіць, парай, памажы мне, Божачко, няма дабраты ў мяне. Не магу забыць, не магу».